Паважанае спадарства, з вами Радыё Свабода, я Юры Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, блогер Сяргей Лаўрыненка. Сяргей, прывітанне. Вітаю вас. А таксама палітолагі з Менску Арсений Сівіцкі. Арсений, добрый дзень. Юрый, дзень добрый. І з Прагі Александр Морозов. Александр, здравствуйте. Добрый день. Калегі, я прапаную абмеркаваць тэму вельмі натуральную, магчыма, самую важную на мінулым тыдні, прынамсі адну з самых важных. Гэта так званы круглы стол у турме, круглы стол у СІЗА КДБ. Лукашенко прыехаў да палітвязняў, сустрэўся. Там в асноўным былі людзі з каманды Бабарыкі, але вот па апошніх звестках там быў і Сяргей Ціханоўскі. Пасля гэтага быў вельмі жорсткі разгон чарговай нядзельнай акцыі. Ну вот сведкі кажуць, што, ну, амаль як у першыя дні пасля выбараў, амаль як 9, 12 жніўня. Таксама на наступны дзень пасля таго, як Лукашенко вот наведаў СІЗА, выпусцілі двух чалавек, выпусцілі Юрыя Воскресенскага, які працаваў на Бабарыку, а таксама спадара Рабцевіча з PandaDoc IT-кампаніі. Ну і нарэшце вот сёння з'явілася інфармацыя, Лукашенко сказаў, што вот ему на стол леглі, значит, прапановы 71, значит, саступка яго паўнамоцтваў у будучай канстытуцыі. Вот ён фактычна застаецца кшталту як ангельская каралева, як Елизавета. Вот, все всем раздае. Але давайте, ну, уже шмат про это сказано. Вот я пачаў бы з такога пытання. А ўвогуле вот ці пагадзілись, ну, асноўныя фігуры, першую чаргу Бабарыка і Ціханоўскі, увогуле як бы працягваць гэтую гутарку? Бо ну, тое, што першая сустрэча адбылася ў СІЗА, ну окей, таксама даволі экзатычна, але бывает, всякое бывает. Але далейшае натуральнае развіццё падзеяў, калі бакі прыйшлі до какой-то сделки, это вызваленне суразмоўцаў. Адбылося вызваленне, ну, скажем, той же Воскресенскі, он уже некалькі разоў выступаў з пакаяннымі прамовамі. Ён, калі быў вызвалены, сказаў, что, значит, я заклікаю людзей не выходзіць на вуліцы, я гатовы працаваць над канстытуцыяй. Вот чалавек з такімі установкамі, з такімі паводзінамі выйшаў, а іншыя не выйшлі. То есть ці не вынікае адсюль, что, напрыклад, все астатнія, там і Ціханоўскі, і Бабарыка, ну, мягко кажучы, сказали Александру Григорьевичу: «Дзякую, конечно, что пришли до нас, там в баню отпустили, но это все. Мы як бы не прымаем ваши умовы, мы лепш посядзім». Сяргей, вот у вас якое ўражанне? Ну, па-першае, хочется сказаць, што мы не ведаем цалкам на 100%, якая там была размова і якія там дамоўленасці ці прапановы былі. То бок, мабыць, мы яшчэ ўбачым на гэтым тыдні, напрыклад, калі кагосьці выпусцяць, таго ж самого Бабарыку, пра што там некаторыя тэлеграм-каналы пішуць. Наўрад, конечно, але ж. Па-другое, калі браць за аснову вось тую версію, што умовай выхаду з'яўляецца супрацоўніцтва ў такім фармаце, першае, гэта заклік да спынення нейкіх пратэстаў і заклік да там такога цывільнага абмеркавання ўсіх гэтых канстытуцыйных спраў у русле нейкага там дыялогу такого, накшталт круглы стол, толькі не ў СІЗА КДБ і працяглы. Тут я лічу, што ёсць вельмі простае паразуменне, што чалавек, любы з тых, хто сядзеў у той комнаце, у іх ёсць выбор. Так, можна выйсці, але калі нехта з іх заклікае, напрыклад, да спынення пратэстаў, ён лішае сабе палітычнай будучыні. Бо зараз на вуліцах ёсць сіла, гэта актыўныя людзі, і не ўсе людзі, якія нават ходзяць на вуліцу, не толькі тыя, хто ходзіць на вуліцу, яны з'яўляюцца такімі, скажем так, апанентамі улады. Вось гэтых людзей значна больш, таму той, хто паступіць як Юрый Воскресенскі, ён, конечно, сваю палітычную кар'еру пры умоўна дэмакратычным рэжыме ў будучыні ён яе згубіць, але можа сабе нейкае там месца ў гэтым транзіце па сцэнару улады зарэзерваваць. Вось таму гэты выбар паміж свабодай і кар'ерай, і я лічу, што, ну, такія палітыкі, як Ціханоўскі ці Бабарыка, яны ўсё ж больш абяруць бок, каб застацца палітычнымі фігурамі, бо ўсе разумеюць, што хутка будуць змены і што сам факт таго, што Лукашенко прыехаў да іх, гэта сам факт гэтых набліжэння гэтых зменаў. І цікава тое, што таксама на гэтым дыялоге не было Марыі Калеснікавай, але а яна адна з такіх найбольшых змагарак, калі так можна казаць, і была на пратэстах вось до самого конца, пакуль яе не затрымалі. Александр, ну вот мы с вами можна рабіць нейкія высновы. Мы вядзем размову не на наступны дзень пасля гэтага, не праз гадзіну пасля гэтага. Вот прайшло некалькі дзён. І па ідэі, ну вот скажем, як мне падавалася, калі б яны за 4 гадзіны да нечага дамовіліся, нават дамовіліся б так, што, умоўна кажучы, Бабарыка, Ціханоўскі не заклікаюць людзей: «Давайте спыніцеся, не хадзіце больш». Окей, хай ходзяць на вуліцы, але хотя бы яны дамовіліся: да, мы гуляем в конституцию, да, мы гуляем в конституцыйную реформу, а не толькі ў «Долой Лукашенко, сыходь, вали отсюда в Китай, там, в Россию, куда хочешь». Вот. І калі б яны дамовіліся, то па ідэі лагічна было б, што на наступны дзень, ну, прынамсі, вот это две фігуры выходзяць, то есть тыя людзі, якія, так сказать, не заплямілі себе там прызнаннямі там. Вот тое, что яны не выйшлі, вот вы з гэтага не робіце выснову, что, ну, значит, просто не дамовіліся? Это мне вопрос, да? Да, Александр. Ну, на мой взгляд, все-таки, во-первых, еще нельзя сделать вывод, что те, кто остался, решили не выходить. Все-таки предполагается, что еще есть время для такого решения. И, может быть, мы увидим, что, ну, во всяком случае, штаб Бабарика решил все-таки выйти. Я бы, честно говоря, даже этого хотел. Считал бы, что это было бы, наверное, правильное решение, чем оставаться и сидеть ближайшие 2-3 года, как это было после 2010 года. Но все-таки здесь важно, мне кажется, вот что. Действительно, ведь проведение конституционной реформы и вслед за ней референдума о ней же, вот это наверняка состоится, в отличие от следующих президентских выборов досрочных, потому что все-таки мы здесь не можем полагаться в данный момент на, так сказать, какие-либо слова Александра Григорьевича о том, что 100% будут досрочные президентские выборы. Он будет этим манипулировать, несомненно, и стремиться от них уйти, потому что его цель все-таки это конституционная реформа, а вовсе не какой-то там транзит власти, который ему навязывают, может быть, из Кремля, и которого требуют, безусловно, совершенно с полными основаниями само белорусское общество. В этом смысле слова, да, конституционная реформа является хорошим пунктом следующего политического обострения. И Бабарика, и его люди должны взвесить это обстоятельство. Поэтому я бы считал, что здесь надо подождать. Если они выйдут. Да, конечно, возможно, именно они не смогут там возглавлять дальше протесты или быть фронтменами в полном смысле слова этого общественного движения. Возможно, выдвинутся другие люди. Но, тем не менее, определенное место для них есть, потому что, во всяком случае, они могут получить некоторую, если не гарантию, то возможность регистрировать партию, как они начинали это делать еще во время, собственно говоря, избирательной кампании даже. Уже были такие идеи, а после даже Максим Знак начинал этот процесс. Значит, они получат возможность это сделать. Таким образом, они смогут в дальнейшем участвовать в парламентских выборах. Ну, это неплохой, один из неплохих сценариев. Арсений, вы вельмі шмат пісалі, здаецца, вот і апошнія дні про тое, что все вот это вот, весь этот спектакль, як бы сцэнарысты сядзяць не в Менску, сцэнарысты сядзяць у Москве, что як бы Путін прапанаваў, ад чаго Александр Лукашенко як бы не змог адмовіцца. В этом сэнсе, паводле, ну, па меркаванні многіх, Бабарыка як бы таксама частка вот этой московской, так сказать, шматхадовай гульні, і як бы у него ніякага люфту, ніякага як бы свабоды волі няма, все разыгрываюць свае ролі. Але калі это так, умоўно кажучы, то вот мне б здавалася, на наступны дзень пасля этого Бабарыка павінен быў бы выйти, і тогда уже гульня ішла бы. А так выйшаў Воскресенскі, які, ну, як бы можа выклікаць хіба што толькі спачування. Вот. А вот вы все ж таки так упэўнены, что это вот такая шматходовка, московская гульня, и Путин, так сказать, у него две марионетки: одна Лукашенко, другая Бабарыка, вот он их за один стол и сажает, да? Ну, вот, можна і так казаць, але я б хацеў бы пачаць з тых матываў, якія падштурхнулі Александра Лукашенко наведаць СІЗА КДБ і правесці гэты круглы стол са сваімі апанентамі. Справа ў тым, што і унутры краіны, і на міжнароднай арэне складаюцца такія аб'ектыўныя умовы, якія Александр Лукашенко не можа ігнараваць. І з боку Масквы, і з боку Захада, і, што самае галоўнае, з боку беларускага грамадства ідзе ціск на Александра Лукашенко, які ставіць канчатковай мэтай пачатак агульнанацыянальнага дыялогу і рэфармавання канстытуцыі. І вось гэты кантэкст Александр Лукашенко уже больш не здольны ігнараваць. І таму ён вымушаны як бы прымаць вось гэтыя рамкавыя правілы гульні і рабіць пэўныя тактычныя саступкі, пагаджаючыся на і правядзенне круглага стола з апанентамі ці агульнанацыянальным дыялогу, з абмеркаваннем параметраў канстытуцыйнай рэформы, з вызваленнем у тым ліку палітычных зняволеных. Гэтага патрабуе як Расія, калі гаворка ідзе пра групу Бабарыкі, так і заходнія краіны. Але ўсё роўна Александр Лукашенко збіраецца весці і сваю персанальную гульню. Ён упэўнены ў тым, што ён здолее навязаць свае параметры канстытуцыйных трансфармацый, якія так ці інакш дазволяць яму гуляць нейкую палітычную ролю пасля транзіту ўлады. І Арсений, вось я вас гэты перапыню. план Я все-таки вот до свайго пытання, да, вот я з вашага тлумачэння не вельмі зразумеў. Ну, про Лукашенко вы падрабязна сказали. Бабарыка і Ціхановскі, яны ўвогуле ў вашым разуменні суб'екты, ці яны імі хто-то кіруе? Умоўна кажучы, вот сядзіць, так сказать, Бабарыка, сядзіць Тихановский за этим столом и сказали: «Александр Егорович, все это цікава, что вы сказали, я это не прымаю, мне это не падабаецца. Я не для того тут сидел на киче, так сказать, чтобы вот эту вот вашу туфту, так сказать, жевать, а тым больше агучваць». Вы выключаете такую магчымасць? Не, я не выключаю, але мне падаецца, што зараз Александр Лукашенко, ён вызваліць амаль усіх палітычных заняволеных, у тым ліку і Ціхановскага, і Бабарыка, нягледзячы на тое, аб чым яны там дамовіліся ці не дамовіліся. І я зараз паспрабую Падкрэпіць сваю думку аргументамі. Сітуацыя ў тым, што набліжаецца вельмі сур'ёзны эканамічны крызіс. І як паказалі вынікі перамоў Лукашенко з Пуціным у Сочы, Расія не збіраецца дапамагаць Лукашенко неяк вырашаць гэты эканамічны крызіс. І таму адзіная магчымасць, якая зараз у Лукашенко застаецца, гэта зрабіць вось гэтыя тактычныя саступкі, вызваліць палітычных зняволеных, пачаць абмеркаванне канстытуцыйных трансфармацый з надзеяй на тое, што гэта можна будзе неяк канвертаваць у новы рэсурс, ну, нармалізацыі адносінаў з Захадам. Таму што адзіны суб'ект, які можа спансіраваць вось гэтыя круглыя сталы, абмеркаванне рэформы канстытуцыі, гэта толькі заходнія краіны, і, ну, некаторыя з іх пра гэта ўжо кажуць, што так, рыхтуюцца пакеты дапамогі. І мне падаецца, што Александр Лукашенко зараз паспрабуе пачаць вось гэты гандаль, абмяняць канстытуцыйную рэформу на падтрымку фінансавую, перш за ўсё, з боку заходніх краінаў. Тым больш, што не будзем забывацца пра Кітай, які таксама патрабуе ад Александра Лукашенко нармалізацыі адносінаў з заходнімі краінамі, бо ўся гэтая знешнепалітычная ізаляцыя афіцыйнага Менску падрывае планы Пекіна у нашым рэгіёне. Таму мне падаецца, што вельмі хутка Лукашенко зноў перабуецца, нас зноў будзе чакаць абвастрэнне адносінаў адносінаў з Расіяй. з Расіяй. І, Ну, это национальная гульня, особенности национальной охоты. Ну, так. Александр, а вот тое, пра што сказаў на пачатку Сергей, учора, дарэчы, я вот таксама рабіў перадачу, і меня так дружно там Класкоўскі, Карач, Панкавец сказали прыкладна все одно и то же. Вот настрой вуліцы, настрой, скажем, там дворовых чатов, настрой телеграм-каналов, их аудитории, это никакой поддержки Временному правительству, как писал Владимир Ильич в 17 году. То есть Лукашенко повинен сысці, и все эти гульки, так сказать, с там, конституционной реформой, это все полная дискредитация, и той, кто это падтрымае, значит, это все, это не больше. Тем больше, что размова ідзе про Тихановского, Бабарыку, да, яны были, ну, як бы они были катализаторами всего того, что вот мы зараз назіраем, з іх пачалося. Але пачалося. Это не значит, что и цяпер вот Бабарыка, это Бабарыка ўзору траўня, Беларусь не ў траўні, Тихановскі тое самае. І таму вот ці выключаеце вы варыянт, што нават, умоўна кажучы, Бабарыка, так сказать, пагодзіцца там, ці Тихановскі нават пагодзіцца. Ну и что, люди на площадях, люди в чатах, люди в Телеграме скажут, что это такое? Ну, то есть вот реакция будет прыкладна такая, як на прапанову Бабарыкі стварыць партию. Что это? Куда? Так, дело в том, что Это про что? Здесь, мне кажется, такая схема, она прямо уже заявлена самим сейчас Лукашенко прямо вот в эти 2 дня, потому что в отношении людей, которые находятся на улицах, Лукашенко собирается проводить ту же линию давления, что он и начал, потому что даже из его слов о том, что вот улица, он ведь не признает эту улицу, это фундаментальный момент. Из того факта, что он предлагает некоторую форму договоренности, некоторую сделку политзаключенным вот этого последнего периода протеста, вовсе не вытекает, что он собирается признать улицу дальше. Он и собирается дальше ее вот так же разгонять водометами, пока от нее он не избавится, желательно к 25 октября, поскольку он назначил такую дату для начала проведения своей мирной, в кавычках, конституционной реформы. Одновременно понятная логика освобождения сидящих этих, потому что действительно они создают неприятный фон, а если их выпустить, то они действительно сами, ну, во-первых, не все из них решатся дальше активно возглавлять протест, потому что они немедленно будут снова посажены за нарушение сделки. А те, кто решится в этом участвовать, даже это смелые люди, безусловно, среди них могут быть, у них довольно не очень устойчивые шансы, потому что с ними будет происходить вот примерно то, о чем говорил Арсений. То есть ясно, что Бабарика будут закидывать просто, значит, обвинениями в том, что он прокремлевский, снова по второму разу, что он прокремлевский ставленник. Остальным тоже будет вменяться то, что они пошли, на сделку, во-вторых, что они пошли на сделку не только в интересах, ну, как бы Лукашенко, но одновременно и в интересах Кремля. Это очень всегда у нас несется, очень эти обвинения конспирологические очень активно. Они будут в тяжелом положении. Поэтому здесь вот такая двойная игра Лукашенко, она, значит, не безнадежна. Тем более, что он ставит в тупик Европу своими действиями. Здесь Евросоюз в ответ на происходящее все-таки проявил очень большую энергию, большую, чем в прошлый раз даже. Довольно быстро пришел к санкциям, отозвали послов. То есть имеется, так сказать, реакция в полном смысле слова. Теперь как бы что придется делать? Придется теперь переводить игру в конституционную реформу. Да, это некоторая проблема, потому что что должен делать сейчас Евросоюз? Продолжать оказывать давление, чтобы дальше довести Лукашенко до более, да, там, какого-то разумного формата конституционной реформы. Или наоборот, осторожно поддержать уже и сказать, да, давайте освобождайте оставшихся заключенных и вернемся к счастливым годам 2016-2018, когда Александр Григорьевич горя не знал, потому что санкции были сняты, и у него все было, в общем, лучше некуда. Он был даже уже не самым главным диктатором Европы, а уже только номер 2 после Путина. И, так сказать, все хотели инвестировать, и ура. Значит, вернуться к этому он, наверное, хотел бы, но как-то мне кажется, что теперь уже после того, что он сделал, действительно, не только, так сказать, домовые комитеты, но все-таки надо сказать, что даже в лояльной части общества, которая не собиралась протестовать ни в коем случае, даже внутри лояльных кругов административного, силового аппарата остается очень сильный осадок, потому что все-таки это очень грубо. То есть даже если сейчас Лукашенко каким-то образом сумеет вывернуться из ситуации, у него очень тяжелый шрам будет, более даже сильный, чем 2010 года и ранее. Я имею в виду шрам именно перед лицом собственного общества, которое гораздо менее компромиссно сейчас, чем это было раньше. Я поэтому думаю, что его схема с выходом из политического кризиса за счет конституционной реформы, она не сработает в этот раз. В ней не хватает какого-то еще одного важного элемента. Если он его найдет, то да, тогда, конечно, может быть. Но если просто за счет этой как бы конституционной реформы и симулирования вокруг нее национального диалога он хочет пройти через вот эти очень такие речные пороги, очень острые, то он, по-видимому, не пройдет. И он будет в слабом положении и перед Кремлем, и перед обществом белорусским, и перед Западом. Вот тут у него такая ситуация. Сергей, я хочу нагадаць, что Лукашенко насамрэч пра канстытуцыю завёў размову некалькі гадоў таму. І в прынцыпе нават абрис, так сказать, ну, прынцып сказаў, что да, вот это нейкае пераразмеркаванне паўнамоцтваў і у сэнсе ад прэзідэнта да ураду і да парламенту. Ну, мы зараз не будем, вот я вас не буду пытать, наколькі як бы реально, вот на ваш погляд, як ему эта конституция бачыцца, ну, в идеале? То есть это, скажем, вариант Назарбаева, то есть он застаецца там, так сказать, национальный лидер, он над всем, а под ім ёсць некі прэзідэнт, ну, таксама паўнамоцны, але вот А ён як бы там як Господь Бог, так сказать, зверху усім кіруе. Ці это просто падман, ці это просто, вот як многие кажуць, так сказать, что он просто, что называется, грубо кажучы, разводит. Ён разводит Путина, ён разводит Европу, ён разводит сваіх суразмоўцаў в СИЗО, ён разводит сваіх ебатек таксама. Он всех разводит. І таму магчыма казаць про тое, як ён бачыць себе канстытуцыю, да ніяк. Он бачыць, что ён будзе і далей всех разводить. Не? Сергей. Да, да, мне пытанне. Да. Ну, конечно, з яго пункту гледжання зараз бачыцца, што чым меней істотных змен там будзе, тым лепей. Вось. Таксама могуць быць нейкія змены такія касметычныя, накшталту тое, што он казаў на сустрэчы з председателем Верховного суда, то бок там прызначэнне суддзей на ўзроўні раёнаў выканкамаў ці там абласных выканкамаў. Але ж калі ты прызначаеш губернатараў, дык якая розніца, ці ты наўпрост суддзю прызначаеш, ці губернатар прызначае? Істотнай розніцы няма. Ці, напрыклад, таксама слушна было б, каб, напрыклад, старшыню ўрада абіраў бы парламент. Ну, такім чынам можна было б адказнасць за там памылкі ў сацыяльна-эканамічным развіцці, за там адсутнасць роста эканамічнага складаць на парламент. Ну, вы ж выбіралі гэты парламент. Але, ну, вы ж разумееце, што ў гэтай сістэме гэта ўсё такая дробная толькі перабалансіроўка из, ну, яна не мае сэнсу, і гэта хутчэй за ўсё такі імітацыйны накірунак гэтага працэсу. Арсений, а як вы, может, вы ведаеце инсайты какие-то, так сказать, вот есть какой-то драфт, так сказать, вот як бы Лукашенко это хотел? И по шчырасці не абавязкова, вот як бы, что это только обман. Я вот сам выклаў пэўную аргументацыю, можно выклаць зусім іншую аргументацыю, что жорсткія сістэмы часто вельмі крохкія, они потым і рассыпаюцца. І Лукашэнкі вот эти 2 месяцы показали, як часам сістэмы рассыпаюцца. І таму, магчыма, ён думае, что і думаў яшчэ, дарэчы, да выбараў, калі прапановваў это, стварыць сістэму больш гнуткую. В этом сэнсе Назарбаева ніхто ў спіну не толкал сыходзіць з пасады. Он сышоў, он придумаў сістэму, ну, з яго пункту гледжання, больш хітрую, больш гнуткую. Вот якая, что Лукашенко, акрамя падману, ну, за этим, что называется, справа не станет, але акрамя падману, что у него ёсць, якія вот як ему бачыцца, як ён можа зрабіць больш гнуткай і больш устойлівай сістэму за кошт гнуткасці? Ну, перш за ўсё, з тактычнага пункту гледжання, запрашэнне на перамовы аб параметрах канстытуцыйнай рэформы накіравана на стабілізацыю палітычнай сітуацыі. І наколькі я ведаю, там некалькі варыянтаў новых канстытуцый былі падрыхтаваны так званай групай экспертаў пры адміністрацыі прэзідэнта, але ніводна з іх Лукашенко так і не прыняў. Але таксама я пагажуся і з тым, што упершыню Лукашенко задумаўся пра канстытуцыйную рэформу, а мне падаецца, што канстытуцыйная рэформа — это якраз пачатак транзіта ўлады, таму што сённяшняя канстытуцыя, яна цалкам адпавядае інтарэсам і амбіцыям Александра Лукашенко. Так вось, гэтая канстытуцыйная рэформа павінна прывесці да такога транзіту ўлады, пры якім Александр Лукашенко захавае, ну, нейкі палітычны ці квазіпалітычны статус у беларускім палітычным ландшафце. Арсений, ну а вот конкретное пытанне. Он сам, дарэчы, не раз сказаў, што не, нам казахстанскі досвед не падыходзіць. Ну, тады не падыходзіць, а зараз можа падыходзіць. Ён это казаў, дарэчы, ну, про казахстанскі досвед да 9 жніўня. А пасля адбылася 9 жніўня, а потым адбылася сустрэча з Пуціным, які его за хобот браў, а потым все гэтыя санкцыі. Так, сапраўды, мне падаецца, што зараз казахскі варыянт разглядаецца Лукашенко як больш перспектыўны, то бок гэта такі варыянт трансфармацый палітычных, якія дазваляюць Александру Лукашенко у нейкі крытычны момант прымаць там апошняе рашэнне ці мець права вета, як гэта ў Казахстане. Але ці гатовы беларускія ўлады, ну, правесці вось усе тыя рэформы, якія Назарбаеў рабіў 10 гадоў, каб падрыхтаваць глебу для сваёй адстаўкі? І, ну, вось тут сапраўды ёсць шмат пытанняў. Таму что часу няма. Ну, я б казаў так, что у Александра Лукашенко застаецца ад паў года до года, каб, ну, прыйсці да некага рашэння. І зараз пытанне стаіць аб тым, на якіх умовах ён будзе сыходзіць: на умовах, якія яму агучыў Владимир Путін падчас перамоў у Сочы. А з майго пункту гледжання, гэта прадугледжвае як бы выключэнне Александра Лукашенко і яго сям'і цалкам з палітычнага працэса у Беларусі і яго пераезд там у Сочы, у Крым, у рэзідэнцыю ці Арсений, ну, з іншага боку, Путин вот так вот на раз, два, три, он даже, по-моему, Кадыровым не может кіраваць. Вот так сказать, что будет вот так, и той бы, так сказать, вот так вот, ну, зрабіў. Он так не робіць нават Кадыров. А Лукашенко можа: «Ну да, Владимир Владимирович, вот вы прапановваеце то-то, я зразумеў то. А я зраблю інакш. Не так, как Ну, вам вось, хочется». І зараз мы бачым тое, што Лукашенко, безумоўна, ніякіх саступак рабіць у бок Расіі не збіраецца. План Пуціна Патрушева, назовем яго так, таму што менавіта Патрушев прывез гэтую дарожную мапу у канцы жніўня у Менск, якая прадугледжвае і пачатак агульнанацыянальнага дыялогу, і вызваленне палітзняволеных, і рэформу канстытуцыі. Лукашенко гэты план выконваць не будзе. Ён будзе гуляць да апошняга у сваю гульню. Але гэта значыць, што ён будзе шукаць апоры не толькі ўнутры Беларусі, але і на міжнароднай арэне. Таму я чакаю, што хутка адбудзецца новая спроба нармалізацыі адносінаў і знайсці падтрымку вось гэтых канстытуцыйных рэформаў там і, перш за ўсё, фінансавую падтрымку. Сергей, у меня пытанне, да, про, так бы мовіць, вот, дылему, якая стаіць перад незалежным грамадствам, перад тымі, хто не прымае Лукашенко, хто супраць Лукашэнкі. Вот в Беларуси адбываецца рэвалюцыя. Рэвалюцыя не перамагла, ну, скажем так, в узкім сэнсе, что зрынуть Лукашенко, взять уладу, чтобы он кудысьці збег. Этого не адбываецца. З іншага боку, працягваюцца пратэсты. Вот, да, ёсць такі настрой. Все гавораць, як бы, что не забывайте про суб'ектнасць беларускага народа. Так, ёсць суб'ектнасць беларускага народу. Але вот этот суб'ект, он як бы лічыць, он як бы пролічвае план, потому что вот зараз, да, суб'ект выходит кожную неделю, кожную, так сказать, десятками тысяч, але як бы вот этот суб'ект, як бы, ён разважае: а ці выйду я праз тыдзень, праз месяц, праз вот, ситуация відавочна тупиковая. І можа быть, і сапраўды, як бы, вот план какой-то палітычнай сделки, он бы меў сэнс. Хотя, з іншага боку, я разумею, что Той, хто на это поставить, он будзе подвержены остракизму. Вот тут это даволі складаная, такая складаная ситуация. Ну и плюс не трэба, дарэчы, забывать, что, як бы, як у Быкова, а бомба чакала свайго часу. Путин отозвал этот свой резерв, но за ним не заржавеет его снова выкликать. И асабліва калі ситуация в Беларуси набудзе, так сказать, рысы хаотычнай, ну, приедет на танке. Ну, па-першае, выходзіць на вуліцу не чалавек і не одна структура, і не две структуры, і нават ніякія структуры. Это выходзіць грамадства, якое, вось, есть такое слово в ангельскай мове grassroots, то бок ідзе з каранёў. І таму вось тое, што мы бачым з тымі же самымі перамовамі, гэта такая тэрміновая спроба знайсці нейкі ключ да гэтага грамадства, як ім можна кіраваць. Але гэты ключ ужо з пачатку перадвыбарчай кампаніі спрабавалі рабіць праз штабы кандыдатаў, потым штабы разганялі, саджалі, потым быў каардынацыйны савет, каардынацыйная рада, яе разагналі, там пасадзілі. І стварылася такая сітуацыя, што грамадства ёсць, грамадская запатрэба, ціск ёсць, а нават інтэрфейса для камунікацыі з гэтым грамадствам няма. Таму вось зараз такія спробы ідуць праз гэты вот мікс такі кандыдатаў з аб'яднаных штабоў, з каардынацыйнай рады, неяк паўплываць на грамадства. У грамадства ёсць дакладнае, канкрэтнае патрабаванне. Калі падсумаваць іх, то гэтыя патрабаванні будуць усе пра одну падзею: гэта сыход Лукашэнкі ад улады. Грамадства не гатова відавочна ісці на нейкія там радыкальныя шагі, там браць рэзідэнцыі ці там неяк далей. Конечно, асобныя ёсць прадстаўнікі, больш радыкальна настроеныя, яны там спрабуюць нешта ствараць, але ўсё ж гэта там не масавы такі натоўп. Але грамадства робіць што? Яно стварае нестабільнасць. Гэта не толькі нестабільнасць на вуліцах, гэта недавер інвестараў, гэта недавер нават Москвы той же самай, якая просто боится даць грошы. Вось мы дадзім зараз грошы, а тут сітуацыя яшчэ там праз пару месяцаў Будзе як- рассыпаецца неяк, і гэта грошы Як з Януковичем. Так, будзе Бухнуць Януковичем грошы. будзе, так. Бухнуць грошы, так. Таму Москва, для чаго, ну, на мой погляд, ёй патрэбна гэта канстытуцыя, яна кажа пра дамоў пра канстытуцыю. Это ўсё ж таксама размова ў кантэксце сыходу Лукашэнкі, бо усе разумеюць, што адзіны дзейны спосаб, як стабілізаваць грамадства і хуткі, гэта каб Лукашенко сышоў. Конечно, Лукашенко гэта не хоча, таму ён чапляецца за канстытуцыю. Але канстытуцыя — гэта ўсё ж такі хутчэй інструмент нейкай новай дамовы пасля лукашэнкаўскай, на што гатова абмяркоўваць Москва, каб ее там была фракцыя ці, ці, напрыклад, каб там не было там нацыяналістаў нейкіх запаяцелых, якія там супраць Москвы, пока не неяк кантраляваць, неяк можна было планаваць, что тут ёсць, бо зараз жа, ну, выжженная земля. Ось, таму грамадства, яно, у яго ёсць дакладнае патрабаванне, і з гэтым патрабаваннем трэба будзе неяк жыць. І я лічу, што усе, хто на гэтай сустрэчы СІЗА былі, яны гэта разумеюць, і таму яны не спяшаюцца з там з нейкімі дамовамі, з нейкімі там супрацоўніцтвамі і гэтак далей. Конечно, Арсеній праў, мабыць, будзе спроба іх і ўсіх вызваліць, бо гэта адно з патрабаванняў грамадства — выпусціць палітвязняў, і гэта там такое найменш жорсткае патрабаванне, такое умоўна больш за ўсіх дапускальнае, каб паспрабаваць, каб людзі ушли з вуліцы. Але, ну, людзі ж 9 жніўня выходзілі не каб канстытуцыю мяняць, і 16 яны выходзілі не каб канстытуцыю мяняць, і ніколі наогул не было гэтага лозунга пра канстытуцыю. Гэта толькі быў такі там тэзіс Бабарыкі. Усе ж, конечно, разумеюць, што трэба больш дэмакратычна, але гэта пункт нумар 2. І Александр. Таму так, і яшчэ вось сціпленька. Нават калі з вуліц нейкім чынам сыдзе праблема і не будуць людзі выходзіць, ўсё ж яшчэ есть вельмі шмат рыс, дзе няма стабільнасці. Той же самый давер інвестараў, бонды не покупаюць, санкцыі, гэтак далей, гэтак далей, іх там просьба. Да стабілізацыі вельмі далёка. Александр, вот Сергей сказал, что, значит, народ хочет того-то. Вот прэч, давай, Лукашенко, сыходь. Але вот па вашым досведзе Расіі, іншых краін, вашай Расіі, ну вот на Балотнай таксама было шмат людзей. И кто-то мог сказать: вот чаго хоча русский народ, так сказать. А может быть, русский народ хотел чагосьці іншага, вот весь народ. Так и в Беларуси, ну да, 100 тысяч для Беларуси это шмат, в Москве, может, столькі не было тады на Балотнай. Але чаго хоча беларускі народ, на што ён гатовы, тым больш ён же бачыць вот ситуацию такую. Допустим, нават Сергей мае рацыю. Да, он этого хоча, но ён этого дасягнуць вот на дадзены момант, на сённяшні дзень, на 12 кастрычніка не можа. І як бы так чаго хоча народ беларускі? Тут ведь три разных фазы было, насколько можно судить. Вот на ранней фазе, когда начинались выборы, то, вообще говоря, как мне казалось, значит, если говорить в целом, да, как бы об электоральных каких-то и там или народных, можно сказать, каких-то ожиданиях, то они сводились к тому, примерно это очень похоже на Россию, что в какой-то форме получат представительство молодые группы, потому что, ну, белорусское общество немножко меняется, и вот оно как-то должно было присутствовать. И когда возник штаб Бабарика, то он так воспринимался, что, ну, это вот проявление вот этой новой какой-то второй силы в Беларуси по сравнению с той, к которой привыкли белорусы раньше. Вот. Отсюда произошла эта мобилизация вокруг штаба. Она была очень наглядна. Можно сказать ясно, что белорусы в этот момент ясно выразили в мобилизации желание того, чтобы Лукашенко сменился, так сказать, более приемлемым Лукашенко. Вот так можно выразиться. Не каким-то там радикально другим человеком с каким-то другим вообще намерением поменять весь социальный и политический уклад. Нет, речь шла о мобилизации вокруг, так сказать, Лукашенко, но более, значит, модернизирован. Но затем наступила вторая фаза, потому что чудовищная вот эта садистская жестокость 10-13 августа, она, конечно, оказала огромное влияние. Она сформировала теперь в белорусском обществе, народе в широком смысле слова, конечно, ожидание, если не какой-то мести за это, да, будем избегать слова месть, но какого-то воздаяния за это. Во-первых, воздаяние, и во-вторых, значит, какого-то очень отчетливого жеста справедливости. То есть есть ожидание там не просто формального отстранения от должности там какого-то одного высокопоставленного офицера, но выяснение, каким образом вот эти молодые, значит, МВДшники или там КГБшники, почему они так жестоки, вот, и так далее. Вот это очень сильное второе настроение, оно и питает сегодня протест. А при этом я бы сказал, что фундаментальным было и остается то, что белорусы с первого дня протеста и в течение 2 месяцев не ставили вопрос о каком-то изменении вообще там политической системы в целом или социальной системы в целом, которая сложилась. В этом смысле слова фронтмены протеста абсолютно правильно заявляли, что они не пророссийские, не проевропейские, что они не выступают с решением вопроса о приватизации или вообще не имеют какой-то экономической там политики и так далее. Это очень верно, потому что и народ этого, собственно, ничего не ждал. В этом смысле слова конституционная реформа, которую предлагает Лукашенко, на мой взгляд, если сказать коротко, она представляет собой просто синхронизацию с российской. Все, что мы услышали пока про расширение полномочий губернаторов, формальное такое, номинальное, про как бы расширение полномочий правительства якобы. При этом Лукашенко оговорился сразу в интервью как бы с Симонян, как все помнят, что, во-первых, кадровые вопросы должны оставаться за ним, то есть за президентом, ровно так же, как у Путина. И при этом он же в этом интервью очень ясно дал понять, что партийная система его не устраивает. Он считает, что белорусы должны жить при мажоритарной системе, а партийная система, она от лукавого, она всегда действует с его точки зрения на разделение общества, на гражданский конфликт. У Лукашенко очень ясная политическая философия в этом вопросе. Вот. Значит, ну, это партийное представительство ясно ему слегка навязывает Кремль, это мы По всей видимости, надо так считать, что это из Кремля идея. Потому что в Кремле его убеждают. Посмотри, как у нас хорошо. У нас есть 4 парламентские партии, которые постоянно симулируют конкуренцию. За счет этого постоянно обеспечивается превосходство, значит, путинской команды. Но Лукашенко это пока не убедило. Но он должен, конечно, теперь пойти каким-то образом, я не знаю, на какое-то включение этой пропорциональности и дать возможность. Но, конечно, и тут надо подчеркнуть, что когда Сергей говорит, что националисты, нет-нет, речь идет о синхронизации с российской системой. Ни ультралибералы проевропейские, ни националисты белорусские при этой конституционной реформе и партийной реформе не будут допущены ни на какие выборы. Они будут, как и в России, значит, не просто оттерты в маргинальное поле, а они будут преследоваться как экстремисты. Вот. Поэтому довольно трудно будет Лукашенко эту конституционную реформу, когда она уже будет у него наружу выдана, продать ее, в кавычках, продать ее избирателю и белорусскому обществу. Я думаю, что сильные протесты будут. Я бы считал, что хорошая перспектива выйти из тюрьмы, откровенно говоря, у тех, кто сидит, и поучаствовать в срыве референдума по поводу этой самой всей конституционной реформы. Потому что вот на данный момент глядя, бой, так сказать, битва вокруг этого референдума, она неизбежна. Я бы считал, что белорусы просто должны вместо референдума о Конституции там, через 3-4 месяца потребовать референдума, снова референдума о доверии самому Лукашенко. Потому что доверие к нему остается под таким же вопросом, как это было 2 месяца назад. Сяні, а зараз у мяне і да вас тое ж пытанне, як я яго сфармуляваў. Чаго хоча Беларусь? Чаго хочуць беларусы? Да, мы бачым вот вялікую колькасць людзей на плошчах. Мы бачым людзей у тэлеграм-каналах, бачым у дамавых чатах. Але ці вся это Беларусь? Магчыма, ёсць нейкая номенклатура, она не такая шматлікая, але яна ўплывовая. Магчыма, ёсць нейкая маўклівая, ну, большасць, не большасць, магчыма, меншасць, але таксама ладная частка, некая памяркоўная частка. Дарэчы, калі вы звярнулі ўвагу, Лукашенко напярэдадні, літаральна за дзень да візіту у ізалятар, сказаў, что, ну да, вот ёсць пратэстоўцы, яны хочуць, але ёсць і нейтральная Беларусь, як ён сказаў. То есть которым як бы впадлу и я, Лукашенко, и этые. И мы должны думать, как мы с ними будем размаўляць, про что мы будем с ними размаўляць. Так вот, что хоча гэта Беларусь? Ну так, сапраўды пытанне вельмі складанае. На жаль, мы недастаткова дэталёва уяўляем, што такое беларускае грамадства. І гэта звязана з тым, што проста адсутнічае аб'ектыўная незалежная сацыялогія. І мне падаецца, што вось тут сапраўды вельмі важная тэза, якую агучыў Лукашенко, пра неабходнасць працаваць вось з гэтай нейтральнай часткай грамадства. І гэта сведчыць пра тое, што Александр Лукашенко сам разумее вось свой крызіс легітымнасці у вачах даволі значнай частцы беларускага грамадства. А вось што гэтай частцы прапанаваць, акрамя імітацыі дыялогаў, імітацыі канстытуцыйных трансфармацый? Мне падаецца, што на гэтае пытанне сам Александр Лукашенко пакуль адказаць не можа, бо што павінна новая канстытуцыя таксама прапанаваць з майго пункту гледжання? Перш за ўсё, гэта не толькі новую палітычную сістэму, але гаворка ідзе пра новую сацыяльна-эканамічную мадэль, бо сённяшняя відавочна знаходзіцца ў вельмі цяжкім крызісе. Гэта таксама, ну, нейкі новы сацыяльны кантракт. І пакуль улады і Александр Лукашенко не зусім дакладна ўяўляе, што сёння ёсць беларускае грамадства. Якія інтарэсы гэтае грамадства збіраецца адстойваць, ну, даволі складана сфармуляваць вось гэты так званы сацыяльны кантракт. Ну, я уже не кажу пра стварэнне, будаўніцтва новай сацыяльна-эканамічнай мадэлі. Таму мне падаецца, важны пункт гэта тое, што сама ўлада і сам Александр Лукашенко, ён усвядоміў вось гэтую новую сітуацыю, дзе ёсць вельмі шмат пытанняў да яго легітымнасці, дзе давер да Лукашенко з боку большай часткі грамадства падарваны. Ну і набліжаецца катастрофа. Я маю на ўвазе эканамічны крызіс. І відавочна, што на сённяшні дзень у Александра Лукашенко няма ніякай стратэгіі, як гэты эканамічны крызіс і ягоныя наступствы стрымліваць. Таму ну вось таму Лукашенко і павінен ісці на пэўныя саступкі тактычныя, бо эканамічны крызіс вельмі сур'ёзна радыкалізуе пратэст. Добра, спадарства, давайте, мы уже с вами амаль гадзіну размаўляем, тым больш што як бы канчатковых адказаў мы, зразумела, даць не можам, але я думаю, што мы даволі змястоўна это все абмеркавалі. І я хочу нашим слухачам нагадаць, што за далейшым развіццём падзеяў яны могуць сачыць на YouTube канале Радыё Свабода і у тэлеграме Свабоды. Дзякуй, дзякуй, Александр, дзякуй, Арсений, дзякуй, Сергей. До сустрэчы. Дзякуй, калегі. Да пабачэння. Можна Да пабачэння. Да, так, одно только невялічкае так дадаць. Я калі казаў там про людзей, про грамадства, я не казаў, что ўсё грамадства цалкам на вуліцах. Нет, конечно, нет, конечно, это устроено значна больш складана, але тыя людзі, якія ёсць на вуліцах, мы іх бачым, а іншых мы не бачым, нават калі былі нейкія спробы іх як на вуліцы вывесці, ісці неяк далей, але яны ёсць, і пра гэта вельмі варта памятаць. Добра. Ось. Дзякуй. Дзякуй.